На гадзінніку 21. Час даведацца, што важнага адбылося ў нашай краіне і за яе межамі. Мяне завуць Катя Малей і сёння ў эфіры. Офіс Светланы Тихановской у Литве теперь мае дыпламатычны статус. Это подтверждает то, что у Беларуси есть своя демократичная большасць, представленная Светланой Тихановской. Это дозволяет нам протягнуть працу по делегітимізацыі Лукашэнкі. Рэжым закрывае карпункт Еўрарадыё. Гэта працяг планамернага ціску на недзяржаўныя медыа. Генпрокуратура полюе на заслуженную артистку Беларуси. Я не чувствую себя в безопасности, потому что режим нынешний в Беларуси может сотворить все, что угодно. Литва надала офісу Светланы Тихановской у Вільні афіцыйны дыпламатычны статус. Гэта першая краіна ў свеце, якая пайшла на такі крок. Ідзе праца над адкрыццём прадстаўніцтваў народу Беларусі і ў іншых дзяржавах. Гэтае рашэнне літоўскага МЗС ніяк не паўплывае на працу амбасады Беларусі ў Літве. Што азначае дыпламатычная акрэдытацыя офісу Тихановской, патлумачыць Ірына Карніенка. Міністэрства замежных справаў Літвы правяло супольны брыфінг са Светланай Тихановскай. На ім міністр МЗС Літвы Габрыэлюс Лансбергіс выказаў падтрымку беларускай дэмакратычнай супольнасці і ўручыў Светлане Тихановскай пасведчанне аб дыпламатычнай акрэдытацыі. Lietuva pripažįsta Baltarusijos žmonių išreikštą. Літва прызнае волю беларускага народу, якая не была рэалізаваная падчас выбараў. І гэтаму выбару і прадстаўнікам гэтага выбару Літва дае магчымасць працаваць і ў нашай дзяржаве, пакуль у самой Беларусі не будзе улічаная воля народу. Я вельмі рады гэтаму і думаю, што гэта працяг падтрымання гэтым і папярэднім урадам беларускага народу і Светланы Тихановскай тут, у Літве. Віленскі офіс Светланы Тихановскай і дагэтуль працаваў на законных падставах, але дыпламатычны статус – гэта новы ўзровень, які надае больш гнуткасці ў дыпламатычнай працы і міжнародных стасунках. Надалей офіс Тихановскай будзе аказваць юрыдычную дапамогу беларусам за мяжой, напрацоўваць гандлёва-эканамічныя і палітычныя кантакты, займацца інфармаваннем замежнай супольнасці аб сітуацыі ў Беларусі. З мінулага лета беларусы былі ўдзячныя за падтрыманне ад літоўцаў, якія ведаюць кошт свабоды. Сённяшняя прэзентацыя дыпламатычнага статусу для нашага офісу – гэта важны крок, каб дэлегімітызаваць рэжым Лукашэнкі і пацвердзіць новую беларускую большасць. Якім чынам такое рашэнне адаб'ецца на рэжыме? Аўтаматычна гэта не ёсць нейкая такая вялікая трагедыя для беларускай улады, таму што гэта не ёсць механізм, які бы істотна мог паўплываць, скажем, на внутрыпалітычную сітуацыю. Але гэта все-таки дадатковы фактар ізаляцыі беларускіх уладаў. Якраз цяпер у стасунках паміж Беларусю і Літвой моцны палітычны крызіс. Гэта датычыць як санкцыйнай, так і міграцыйнай палітыкі. Літва штодзень фіксуе ўсё новыя і новыя рэкорды ў колькасці незаконных мігрантаў, затрыманых на мяжы з Беларуссю. Гэтае рашэнне рыхтавалася даўно. Былі пройдзены пэўныя бюрократычныя працэдуры, быў прыняты насамрэч спецыяльны адмысловы закон для таго, каб дазволіць офісу Светланы Тихановскай атрымаць такі статус. Таму наўпроставай сувязі з крызісам на мяжы, з тым, што адбываецца зараз у выглядзе нелегальнай міграцыі, гэтай плыні нелегальнай міграцыі з боку Беларусі, гэта наўпрост не звязана. Дыпламатычная акрэдытацыя офісу Светланы Тихановскай ніяк не паўплывае на працу амбасады Беларусі ў Літве. Ситуация, в принципе, вельмі такая напружаная, і адносіны і так вельмі кепскія. Уже пытанне тым, ці могуць стаць яшчэ горшымі, такое, хутчэй рытарычнае. Пасля леташніх прэзідэнцкіх выбараў Літва была першай краінай, якая прызнала Светлану Тихановскую законным лідарам Беларусі і не прызнала Александра Лукашэнку легітымным прэзідэнтам. Сёння на брыфінгу Светлана Тихановская яшчэ раз выказала ўдзячнасць ураду і прэзідэнту Літвы за падтрыманне беларусаў і дэмакратыі ў Беларусі. Офіс Тихановскай вядзе перамовы аб адкрыцці сваіх прадстаўніцтваў і ў іншых краінах Еўразвязу. Ірына Карніенка, Белсат. Ціск на незалежныя медыі працягваецца. Савет міністраў пастанавіў закрыць карэспандэнцкі пункт міжнароднай станцыі «Еўрапейскае радыё для Беларусі». Журналісты выдання з восені працавалі без акрэдытацыі, а цяпер засталіся і без офісу. Тэму працягне Ігор Станкевіч.
Усім прывітанне, з вами Зміцер Лукашук, і мы працягваем абмяркоўваць падзеі ў Беларусі і за яе межамі ў нашым супольным праекце Еўрарадыё і Е-прамова. Карэспандэнцкі пункт міжнароднай радыёстанцыі «Еўрапейскае радыё для Беларусі» ў Менску працуе апошнія дні. 2 ліпеня ўрад вырашыў закрыць карпункт. Летась улады Беларусі заблакавалі доступ да сайту Еўрарадыё FM, а потым МЗС пазбавіла акрэдытацыі журналістаў. Закрыццё карпункту – адзін з адказаў афіцыйнага Менску на 4-й пакет санкцый, упэўненыя ў рэдакцыі. Калі агучваўся чарговы з пакетаў санкцый, то было сказано, здаецца, Міністэрства замежных спраў Беларусі казалі пра тое, што будуць контрмеры прынятыя, і ў тым ліку сродкі масавай інфармацыі будуць зачэпленыя. Вось вам сродак масавай інфармацыі. Еўрапейскае радыё для Беларусі. Пакуль станцыя працягвае працу ў звычайным рэжыме. Еўрарадыё паспрабуе акрэдытаваць асобных журналістаў, аднак частку працаўнікоў карпункту давядзецца звольніць, кажа Дмітрый Новікаў. На сённяшні дзень мы не бачылі гэтага дакумента. Рэальна, што там напісана, колькі нам даецца часу на гэта, так? На гэтае закрыццё. Таму пакуль па інерцыі мы будзем рабіць тое, што рабілі, так? Але, відаць, все ж таки все откатывается назад, и придется, людям приехать, может быть, сюды, у Польшу. Еўрарадыё не адзінае незалежнае медыа, што зазнала ціск з боку ўладаў. За здушванне свабоднага распаўсюду інфармацыі міжнародная арганізацыя «Рэпарцёры без межаў» уключыла Александра Лукашэнку ў спіс ворагаў свабоды прэсы. Гэта працяг планамернага ціску на недзяржаўнай медыа. Мы назіраем вось гэты ціск з першых дзён выбарчай кампаніі 2020 года, калі ў траўні калег пачалі затрымліваць, штрафаваць, сажаць на суткі. Все гэта разгарнулася ў кампанію пераследа ў жніўні, у цяжкія наступствы, у збіццё, у затрыманні, у крымінальнай справы. Гэта хваля працягваецца, і яна відавочна. Улады маюць план далейшай зачысткі медыаполя. З пачатку пратэстаў сілавікі затрымалі больш за 500 журналістаў. Больш як 10 выданняў сутыкнуліся з забаронай друку і распаўсюду. 25 супрацоўнікаў беларускіх медыяў, сярод якіх журналісткі Белсату Кацярына Андрэева і Дар'я Чульцова, застаюцца за кратамі. Заўтра мае адбыцца суд на журналіста міжнароднага тэлеканалу «Настоящее время» Романом Васюковічам. Яго вінавацяць у працы без акрэдытацыі падчас жывога эфіру 25 траўня. Ігор Станкевич, Белсат. Міграцыйны крызіс на мяжы Беларусі і Літвы працягваецца. За апошнія сотні літоўскія памежнікі затрымалі 134 асобы, якія нелегальна перайшлі мяжу краіны з беларускага боку. У Літве дзеля пераадолення крызісу разглядаюць магчымасць задзеяць войска. Да 28 ліпеня для прыняцця мігрантаў у друскінінкайскім самакіраванні пабудуюць ангары і модульныя дамкі. Таксама на тэрыторыі Літвы з'явіцца намётавае мястэчка на 1000 месцаў. Агулам сёлета на літоўска-беларускай мяжы затрымалі 1232 нелегальных мігрантаў. Уцекачы пераважна былі без дакументаў і называліся грамадзянамі Іраку ды іншых азіяцкіх і афрыканскіх дзяржаваў. Праз міграцыйны крызіс у Літве дзеяць рэжым экстрэмальнай сітуацыі. Літоўскія ўлады лічаць наплыў мігрантаў помстаю афіцыйнага Менску за агульную пазіцыю еўразвязу наконт сітуацыі ў Беларусі. У Менскім гарадскім судзе працягваецца працэс над анархістам Мікалаем Дзядком. Яго вінавацяць у арганізацыі масавых беспарадкаў і захоўванні небяспечных рэчываў. Могуць дадаць і яшчэ адно абвінавачванне. Пра гэтае ды іншыя судовыя паседжанні Ірына Дарфійчук. У суде над палітвязнем Міколам Дзядком абвесцілі перапынак да заўтрашняй раніцы. Суддзя Анастасія Папко мае вызначыцца, ці праводзіць паводле хадайніцтва абвінавачання яшчэ адну экспертызу тэкстаў у тэлеграм-канале Дзядка у пошуках прыкметаў распальвання расавай, нацыянальнай ці іншай сацыяльнай варожасці. Сегодня мы имели возможность спросить у Николая, были ли какие-то последствия, так сказать, его выступления в суде 1 июля. Но он ответил, что пока без каких-либо эксцессов, никаких неприятностей, как говорится, не было. Все в целом в штатном режиме, если можно так выразиться, относительно пребывания его в тюрьме. Падчас мінулага паседжання Мікола Дзядок заявіў пра жорсткі ціск на яго з моманту затрымання.
Паводле актывіста, пры затрыманні яго моцна збівалі, хоць ён і не аказваў ніякага супраціву. А потым білі і здзекваліся ў будынку губазіку ў Менску. Каб зняць ролик для Міністэрства ўнутраных справаў, яму некалькі разоў пырскалі ў вочы перцовым газам. К какой субкультуре относишься? Отношусь к анархистскому движению. С какого года? 2003-го. Мікола Дзядок падаў скаргу ў следчы камітэт, але крымінальнай справы не завялі, аргументаваўшы адсутнасцю складу злачынства. За час зняволення актывіста неаднаразова змяшчалі ў карцер, ён паведамляў пра адсутнасць неабходнай медычнай дапамогі і абмежаванні ў ліставанні. Пра пагаршэнне стану здароўя зняволеных праз умовы ўтрымання кажуць нярэдка. Так старшыню партыі БНФ Рыгора Кастусёва перавялі са следчага ізалятару КДБ ў турэмны шпіталь праз ацёкі і праблемы з сэрцам. Як катаванні і наўмыснае пагаршэнне умоваў зняволення для тых, каго затрымалі пасля выбораў і судзілі ў палітычных артыкулах, успрымаюць беларусы. Мы запыталіся ў людзей на вуліцах Витебску. Я не слышал такое. Но отношение такое, мне кажется, есть. Люди же выходят с синяками и все остальное. Как бы вопрос, почему у них не стоят камеры наблюдения, чтобы все видели, и тогда вопросов никому не будет. Я не верю. Что много людей садишься в камерах, ну, что жарко, что свет не выключают, матрасы забирают, ну, все, что... Конечно, плохо так не должно быть. Я считаю, что это вообще беззаконие. Ну и все. Ну, скорее всего, до тех пор, пока ничего не изменится, все это будет продолжаться. Як працягваюцца і судовыя працэсы па ўсёй краіне. На 2,5 гады хіміі за абразу чыноўніка Таццяна Родзіна асудзіла жыхара Віцебску Сергея Ільюшэнку. Яшчэ 12 жніўня летась мужчына пакінуў каментар у сацыяльнай сетцы пад допісам пра тое, што тагачасны кіраўнік адміністрацыі Кастрычніцкага району фальсифікаваў вынікі галасавання. Все, что запрашивает прокуратура в данный момент, судьи исполняют. Даже не учитывая какие-то моменты, не исходя с каких-то статей Уголовного кодекса или Административного кодекса. Все, что запрашивает прокуратура, это удовлетворяется в полном объеме. З прысудам віцеблянін не пагадзіўся, і ён збіраецца яго абскардзіць. Агулам толькі за чэрвень праваабаронцы налічылі 246 палітычна матываваных затрыманняў. Прынамсі 125 асобаў асудзілі ў крымінальных справах палітычнага характару. І такія працэсы не спыняюцца. У Менскі абласны суд перадалі крымінальную справу супраць сябраў каардынацыйнай рады Марыі Калеснікавай і Максіма Знака. Іх абвінавачваюць паводле некалькіх артыкулаў крымінальнага кодексу, у змове з мэтаю захопу ўлады і ў закліках да дзеянняў, скіраваных на шкоду нацыянальнай бяспецы. Дата судовага паседжання яшчэ невядомая. Ірына Дарафейчук, Белсат. Генеральная прокуратура Беларусі накіравала ў Расею запыт выдаць Анжаліку Агурбаш, каб прыцягнуць спявачку да крымінальнай адказнасці. Абвінавачанай абраная мера стрымання ў выглядзе змяшчэння пад варту. Справою займаецца следчы камітэт. Пресса задает вопросы, и один из главных вопросов, буду ли я обращаться за помощью и поддержкой и защитой Владимира Владимировича Путина. И я сказала, что вы знаете, это очень хорошая мысль, потому что, может быть, ситуация вот эта со мной даст мне возможность действительно обратиться к Владимиру Владимировичу Путину, который просто спасет, должен помочь и спасти не только меня, весь белорусский народ, потому что сейчас задача наша просто остановить вот эти репрессии, остановить эту карательную машину. Паводле Генпракуратуры Агурбаш размяшчала ў інтэрнэце звесткі, накіраваныя на распальванне сацыяльнай варожасці і варожасці ў дачыненні сілавікоў, дзяржслужбоўцаў і прадстаўнікоў улады. У траўні на Агурбаш завялі 2 крымінальныя справы за нібыта распальванне варожасці і за абразу прэзідэнта. Заслужанай артыстцы Беларусі пагражае да 12 гадоў калоніі. Аднак спявачка мае расійскае грамадзянства. Гэта значыць, што Масква дэ-юрэ не мае права выдаць Агурбаш, як таго патрабуе афіцыйны Менск. Агурбаш, якая жыве ў Маскве, актыўна ўдзельнічае ў акцыях салідарнасці з беларусамі, а днямі выступіла з ініцыятывай правядзення народнага рэферэндуму. Паведамленне аб павелічэнні тэмпаў высечкі лясоў прыходзіць да нас штотыдзень з розных рэгіёнаў Беларусі. Міністр лясной гаспадаркі заяўляе, што нічога незаконнага нібыта не адбываецца. У справе разбіралася Алена Дубовік. Адной з асноўных прычынаў, з якой цяпер можна бачыць павелічэнне аб'ёму высечкі, усе эксперты назвалі змяненне ў 2017 годзе ляснога кодексу, які значна спрасціў правілы высякання. Пилится все, что может пилиться. Объемы увеличились, раза в 4, я вам скажу, что за последние года 3. Новы лясны кодекс скараціў плошчы, на якіх раней нельга было высякаць дрэвы, і зменшыў зялёныя зоны.
Раньше у нас зеленая зона, например, вокруг Минска достигала Логойска, вот, и возраст рубки леса, ну, в этой зоне был, скажем так, 100 лет, ну, минимальный возраст от 100 лет, то сейчас зеленая зона вокруг Минска сократилась, и она достигает, ну, приблизительно так Боровлян. Узрост дрэваў, дазволеных да высечкі, таксама знізіўся. Вот пень сосны 5 лет, ну, тут 20-25 лет. Этой 18. По-правильному тут должна пройти рубка ухода, чтобы лет через 50 здесь был красивый, ровный, хороший лес. Высечка – гэта звычайная з'ява ў лясной гаспадарцы. Ёсць рубкі планавыя, якія вызначаюцца раз на 10 гадоў. Высекчы дрэваў больш, чым адведзена, нібыта нельга, але можна спустошыць дзялянку раней, а потым атрымаць дазвол на новую. Рисовский лесхоз. У них уже расчетная лесосека закончена на 2021 год. В целом в Беларуси где-то как минимум на 2 года вперед лесосека вырублена. Ёсць пытанні і да вырубак санітарных. Яны праходзяць, калі дрэва пашкодзіў караед ці бура. Сёння закон дазваляе выкарыстоўваць наступную схему. Запланавалі высекчы для нарыхтоўкі драўніны, скажам, 3 хвоі ва ўзросце 50 гадоў. Аднак лес цярпіць ад караеда або здараецца бура, якая знішчае 5 соснаў ва ўзросце 30 гадоў. Лясгас высякае гэтыя 5 соснаў, а потым вяртаецца і высякае запланаваныя 3. У выніку лес губляе замест 3 дрэваў 8, 5 з якіх не дараслі да нормы высечкі. Кошты на піламатэрыялы і сыравіну для іх круглы лес выраслі ў некалькі разоў. Цікава, што экспартаваць кругляк можна толькі з дазволу Лукашэнкі, які ў 2018 годзе забараніў вываз круглага лесу. Але ж у 2019 годзе вывезлі 268 тысяч кубометров, а у 2020 – 596 тысяч кубометров. Что касается лесного хозяйства, то оно отстает на десятилетия, скажем так, от уже современных экологических знаний о том, как работает лес, как работает лесная система и как можно ее эксплуатировать, нанеся минимальный ущерб. Афіцыйная статыстыка пацвярджае, што нарыхтоўваць драўніны сталі больш, але ўсё нібыта ў межах закону. Можно узаконить любые, скажем так, вещи, в том числе, которые расходятся с, которые противоречат, например, экологической безопасности, которые не продуманы, и тогда будет делаться, скажем так, по закону то, что не надо было бы делаться. Эколагі і супрацоўнікі лясной прамысловасці ўпэўненыя, што для захавання лясоў важна перагледзець правілы высечкі і надаваць больш увагі біяразнастайнасці беларускага лесу і ўзросту дрэваў. Алена Дубовік, Белсат. Распачаўся міжнародны тыдзень беларускай культуры. Ён ініцыяваны Беларускай радай культуры, офісам Святланы Ціханаўскай і народным антыкрызісным упраўленнем. Кіраўнік НАУ, былы міністр культуры Павел Латушка, заклікаў далучыцца да акцыі кожнага беларуса, каб, цытата, «нашая песня гучала ва ўсім свеце». Культура – гэта душа народа. Культура – гэта фактор, які аб'ядноўвае людзей, незалежна ад таго, дзе яны пражываюць. Так і беларуская культура для беларусаў сёння, якія пражываюць у Беларусі па-за межамі нашай краіны. Гэта фактор, які яднае. А хто там ідзе у агромністай такой грамадзе? Беларусы! Арганізатары акцыі прапаноўваюць прачытаць верш Янкі Купалы «А хто там ідзе» і апублікаваць запіс з тегам «BY Culture». Акрамя таго, цягам тыдня беларускай культуры можна ўскласці кветкі да помнікаў беларускім дзеячам культуры, распавесці ў соцсетках пра любімага сучаснага беларускага артыста і адсвяткаваць купальня. Беларусаў замежжа арганізатары заклікаюць узняць бел-чырвона-белы сцяг над знакавымі мясцінамі, прыватнымі дамамі ды мэрыямі. Больш інфармацыі знойдзеце ў нашым тэлеграм-канале і ў сацыяльных сетках Белсату. Я ж, Катя Малей, развітваюся з вамі і зычу спакойнага вечара. Да заўтра.